Добрый дзень, шаноўныя слухачы. Мы працягваем нашу праграму і размовы пра грамадзянскую навуку і пра тое, як эканамічная актыўнасць уздзейнічае на навакольнае асяроддзе і дзе тут экалагічная экспертыза. It's like we've forgotten who we are now. Explorers, pioneers. You said science is about many more. Цяга да даследавання ў нас у крыві гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Stars. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. You? Deal. А сёння хацелі бы паразмаўляць пра тое, што адбываецца на важным этапе пасля запуску інвестыцыйнага праекту. Хто правярае, ці выконваюцца інвестарам абяцанні, хто адсочвае выкіды і магчымыя аварыі. І галоўнае, дзе тут месца для грамадзянскай навукі. Пра ўсё гэта мы размаўляем з нашым экспертам, старшынём правлення фонда «Нерушнатура» Владимиром Зуевым, якога вітаем у нашай студыі. Добрый день. Владимир, давайте пачнем з таго, што, напэўна, людзей вельмі часта турбуе пры пачатку інвестыцыйных праектаў, ці ёсць у справаздачы пра экалагічную ацэнку раздзел пра аварыі, бо калі новы завод будуюць, то, напэўна, шмат хто падумае, а што будзе, калі нешта пойдзе не так? Так, у такіх справаздачах раздзел пра магчымыя надзвычайныя сітуацыі, пра аварыі – гэта абавязковы раздзел. І ў экалагічных нормах ёсць нават патрабаванне апісваць вось гэтыя магчымыя надзвычайныя аварыйныя сітуацыі, але важна не проста прачытаць гэты раздзел, але таксама і прааналізаваць яго крытычна. Ну і я раю задаць, напрыклад, 3 пытанні. Першы, якія канкрэтна аварыі могуць адбыцца, якога характару, ці разглядаецца ў гэтай справаздачы найгоршы нейкі сцэнар, ну і галоўнае, каго закране гэтая сітуацыя надзвычайная або аварыйная. Ну, напрыклад, калі у справаздачы гаворыцца пра будаўніцтва склада хімічных рэчываў, трэба разумець, што будзе, калі пашкодзіцца адна бочка з хімікатамі, або, напрыклад, цэлы рэзервуар, або пацерпіць уся тэрыторыя. Можа быць, яшчэ нейкія ілюстрацыі, каб было больш зразумела. Магу яшчэ прыклады даць 2 праектаў трошкі рознага характару. Напрыклад, будаўніцтва дзіцячай паліклінікі і другое вытворчасці па вырабу хімічных смолаў. У першым выпадку асноўныя рызыкі будуць падчас будаўніцтва, гэта шум, будаўнічы пыл, транспарт велікатонны, а ў другім гаворка ўжо можа ісці нават пра аварыйныя сітуацыі і на стадыі будаўніцтва, і на стадыі эксплуатацыі, звязаны з выкідамі, напрыклад, таксічных рэчываў або той жа самы пажар. Таму ўзровень аналізу аварый у гэтых праектах ён зусім розны. Ну, але калі аб'ект ужо пабудаваны, як мы, людзі, даведаемся, што ён бяспечна працуе, всё там нармальна? Тут самае цікавае – гэта маніторынг. Напрыклад, буйныя прадпрыемствы, яны ўключаюцца ў нацыянальную сістэму лакальнага маніторынгу. Гэта азначае, што і на тэрыторыі прадпрыемства, і, напрыклад, у санітарна-абарончай зоне будуць праводзіцца рэгулярныя замеры якасці паветра, вады, аналіз глебы і нават назіранне за шумам. І каля заводаў могуць стаяць аўтаматычныя станцыі маніторынгу, якія кожную хвіліну вымяраюць забруджванне. І гэта дадзеныя можна нават знайсці ў адкрытым доступе. Ну, але афіцыйныя станцыі могуць не ўсюды стаяць, ці грамадскасць, людзі самі могуць нешта зрабіць? Безумоўна, і тут якраз пачынаецца грамадзянская навука, і ёсць вельмі цікавыя прыклады. У амерыканскім штаце Луізіяна людзі жылі побач з хімічным заводам, які перыядычна выкідваў паветра пахучыя рэчывы і небяспечныя ў тым ліку. І людзі, канешне, жыхары ў ваколіцах, яны перыядычна адчувалі рэзкі пах і не маглі дамагчыся ад гэтага прадпрыемства спынення гэтага ўздзеяння. Што яны тады зрабілі? Яны пачалі вось гэты грамадскі маніторынг праз простую рэч. То есть яны збіралі паветра, збіралі ў звычайныя пакеты,
пластикавыя пакеты, заварочвалі іх і адпраўлялі на экспертызу. І гэта дапамагло, вось гэты метад вядра, таму што гэтыя пакеты ў вёдры раскладвалі, дапамаглі тым жыхарам знайсці, то есть сабраць інфармацыю за пэўны час, падаць зыск у суд і дамагчыся ад прадпрыемства спынення шкоднай вытворчасці. Другі прыклад – гэта датчыкі каля школы. У Брытаніі бацькі адной са школ заўважылі, што забруджванне паветра бывае вышэй раніцай, калі бацькі прывозілі дзяцей да школы. Ну і вось пачалі выкарыстоўваць разумныя сэнсары і пацвердзілі гэтую інфармацыю пра павелічэнне выкідаў шкодных рэчываў менавіта ў раніцу. Зразумелі, што гэта звязана з прыездам вялікай колькасці прыватных аўтамабіляў, якія прывозілі дзяцей. Ну і вырашылі пасля гэтага зрабіць вось гэтую школьную вуліцу без аўта, без блізкага даезду легкавых аўтамабіляў да будынку школы, дзе займаюцца дзеці. Або, напрыклад, у тым жа амерыканскім горадзе Пітсбургу выкарысталі дадатак Smell Pittsburgh, дзе жыхары адзначалі на сваіх смартфонах кропкі горада, дзе яны адчувалі пах, напрыклад, там гаручага або серністых выкідаў, або іншых хімічных рэчываў. І калі за адзін дзень жыхары адзначылі адразу 10 каля 100 чалавек адзначылі кропкі з такімі небяспечнымі адчувальнымі пахамі, гэта прывяло да таго, што ўжо інспектары экалагічнай інспекцыі яны самі змаглі зразумець карціну ўздзеяння на навакольнае асяроддзе і прыняць меры па пошуку крыніц, ну і, канешне, паўплываць на гэтай крыніцы забруджвання. Ну, дарэчы, у Польшчы таксама я сам быў сведкам, папулярным сталася па грамадскай ініцыятыве часта ставяць датчыкі якасці паветра, і тады там ёсць там алярм, то бок трывога, што смог. Ну, але наколькі навукоўцы давяраюць такім дадзеным, і тут таксама я бачыў крытыку, што не заўсёды кожны датчык ён дае дакладную інфармацыю. Так, гэтыя датчыкі грамадзянскай навукі, нават прымітыўныя, якія ўлічваюць там, адзначаюць колькасць пылу або нейкіх хімічных рэчываў шкодных, гэта датчыкі сапраўды алярму. Але яны сігналізуюць, што ёсць, узнікае нейкая небяспечная абстаноўка. І можна нават так сказаць, што грамадзянская навука – гэта не замена афіцыйных даследаванняў. Гэта сістэма ранняга паперэджання. Умоўна кажучы, грамадзяне – гэта вочы і вушы навукі, і яны кажуць, нешта адбываецца не тое на той тэрыторыі, і ўжо спецыялісты прыязджаюць на месца і праводзяць дакладныя даследаванні, якія ўжо ўплываюць на прыняццё рашэнняў. Ну, але такія нават датчыкі, яны патрабуюць сродкаў, так? І што рабіць, калі іх няма? Ну, бо купіць, паставіць, кантраляваць? Ну, звычайна, самыя цікавыя даследаванні робяцца бясплатна. Напрыклад, той же самы фотаманіторынг. Людзі могуць фатаграфаваць бераг ракі або мора з адной кропкі кожны дзень, і праз год можна ўбачыць дынаміку, ці змяніўся ўзровень вады, як змяніўся колер вады, і ці змяніўся сам бераг, ці застаўся ён у такім натуральным стане, ці нейкім чынам змяніўся. І мы ўжо разней расказвалі ў нашых перадачах пра інструмент COAS SNAP, пра фотафіксацыю берагу, якую спецыяльна зараз, то есть, самі вучоныя выкарыстоўваюць для нават праектаў тэрытарыяльнага планавання берагавой зоны. І ёсць іншы прыклад. Актывісты ў Германіі, яны параўналі дадзеныя метэаралагічных станцый, выкіды завода і скаргі жыхароў, і выявілі, што пах з'яўляецца толькі пры пэўным накірунку ветра, ну і таксама гэта паўплывала на прыняццё рашэння ўжо дзяржаўнымі структурамі. А, Владзімир, ну а далей, мы тут вы зазначылі пра маніторынг, а скажам, вось, калі адбываецца, калі ёсць вынікі негатыўныя такога маніторынгу, альбо калі нейкая перадаварыйная сітуацыя, то што далей вы з гэтым праектам, з гэтым кантролем, тое, як праект дзейнічае? Па-першае, любую інфармацыю, якую атрымоўваюць жыхары,
пры дапамозе дадаткаў ці нейкіх малых прыбораў ці дзякуючы свайму назіранню іх трэба абавязкова накіроўваць да дзяржаўных структур і дамагацца іх разгляду і прыняцця рашэння. І самае галоўнае правіла гэта бяспека паводзін, то есть не трэба лезці, напрыклад, калі ёсць падазрэнні, што на тэрыторыі там індустрыяльнай зоны і існуюць нейкія крыніцы выкідаў, не абавязкова не трэба нават не то, што не абавязкова, не трэба лезці на тэрыторыю гэтага заводу, браць пробы там з трубы выкідаў паветра або трубы сцёкаў у вадаём, то есть такім чынам парушаць закон, пранікаючы на гэтую тэрыторыю. То есть усе назіранні павінны адбывацца толькі ў публічных месцах пры дапамозе, напрыклад, метадаў дыстанцыйных і, як я ўжо адзначаў раней, накіроўваць іх дзяржаўныя структуры для рэагавання. Ну, але гэта можа быць вельмі складаны шлях. Нават тое, што вы сказалі, што кожны год рабіць фотаздымак, цэлы год рабіць фотаздымкі. Нет, перыядычна, напрыклад, раз на месяц трэба падчас быць прагулкі вельмі такім упартым у сваім у жаданні дзеянні. жыць у бяспечным асяроддзі. А калі узгадаць вось масавую культуру или хаця бы кіно, ну ёсць вядомы фільм Эрін Брокавіч, і там вось сітуацыя, калі сапраўдная барацьба з хімічнай кампаніяй за то, каб прызнаць наступствы і за тое, каб увогуле давесці, што яны нешта парушаюць, то вось што тут чакае грамадскіх актывістаў, якія тут могуць быць пасткі для іх. Ну, тут трэба разумець, што сапраўды ў гэтым фільме паказана, што жаданне прыбытку за кошт здароўя людзей і негатыўных змен у навакольным асяроддзі, ён звязаны перш за ўсё з фінансамі, з грошамі. Але людзі, якія жывуць, яны з гэтай перыядычнасцю назіранняў, пастаянным збіраннем фактычных дадзеных аб навакольным асяроддзі, яны могуць дапамагчы тым жа дзяржаўным інспектарам аховы навакольнага асяроддзя. То есть яны прадстаўляюць жаданне, бо ёсць жа і вось новы польскі серыял «Алавяныя дзеці». Таксама там сітуацыя хімічнае забруджванне, нежаданне ні ўлады, ні саміх жыхароў прызнаваць праблему. Ну так, але здароўе, ведаеце, калі здароўе змяняецца, гэта ўжо відавочная праблема. І добра, што з'яўляецца такія актыўныя людзі, якія спрабуюць спыніць гэта негатыўнае ўздзеянне і знайсці крыніцу і дамагчыся менавіта праз інфармаванне, праз пастаянную работу з людзьмі добрых вынікаў. То можа быць тады такі просты алгарытм. Вось калі што рабіць і як грамадзянская навука, грамадзяне могуць паўплываць на рэалізацыю інвестыцыйнага праекту і ўвогуле кантроль за тым, што адбываецца пасля. Вось як бы такія галоўныя моманты вы бы маглі пазначыць. Я бы параіў, па-першае, праглядзеўшы вось гэтую дакументацыю праекта, новага праекта, зразумець, што там будзе вырабляцца, якія тэхналогіі будуць выкарыстоўвацца, якія рэчывы, як адходы, выкіды ў паветра, у ваду, у глеба плануюцца у адпаведнасці з гэтымі тэхналогіямі. Ну і, конечно, звярнуцца нават да спецыялісту і зразумець, якой ступені небяспекі гэтыя рэчывы могуць быць для людзей, якія жывуць. І арыентавацца, менавіта выбіраць тыя інструменты грамадзянскай навукі, якія дапамогуць падчас маніторынгу атрымаць фактычныя дадзеныя, якія пацвердзяць небяспеку гэтай вытворчасці або пакажуць магчымую небяспеку для здароўя і жыцця. Ну, але гэта ўсё немагчыма без актыўнага чалавека, так? Нехта мусіць быць актыўны. Без грамадзянскага актывізму ў гэтай справе, конечно, вынікаў добрых не будзе. Таму трэба звяртацца, калі нават у чалавека няма вопыта такога ўзаемадзеяння з дзяржструктурамі або нават з прадпрыемствамі, звяртацца да грамадскіх арганізацый экалагічнага прыродаахоўнага накірунку.